Дарагія мае, я шчыра вітаю ўсіх тых, хто далучыўся да гэтай незвычайнай прэзентацыі маёй палескамоўнай кніжкі «Оньде». Дагэтуль такіх прэзентацый было 9 у розных краінах, у Польшчы, у Чэхіі, ва ўкраіне. Але ніколі не было такой прэзентацыі, онлайн. Для мяне гэта хвалюючы момант, таму што, па-першае, я не бачу твараў тых, хто зараз глядзіць гэтую прэзентацыю. Але для мяне было вельмі важна зрабіць менавіта такі фармат. Справа ў тым, што я не магу, на жаль, прыехаць цяпер у Беларусь, каб прэзентаваць гэтую кніжку ў Беларусі, там, дзе на Палесе, там, дзе мелася быць першая прэзентацыя. І мне вельмі хацелася б, каб яе глядзелі перадусім мае землякі, палешукі, мае аднавяскоўцы, сябры мае з Пінска. Але, канешне, таксама з усяго свету у мяне былі сігналы, што зараз гэтую прэзентацыю будуць глядзець мае старыя сябры ў Злучаных Штатах, у Ізраілі, у Чэхіі, у Нямецчыне, у Францыі. І я спадзяюся, што гэтая прэзентацыя атрымаецца не горшай, чым прэзентацыя з жывой публікай. Сёння я запрасіў сюды таксама гасцей, Валерыну Куставу, знаную паэтку і тэлевядоўцу, которая рэдагавала маю кнігу, а таксама Уладзю Міхневіча, дызайнера і вёршчыка гэтай кнігі. Таксама я прашу вас у часе эфіру задаваць пытанні, і найлепшае пытанне, которое я асабіста вырашу, што найлепшае, за гэтае пытанне я падпішу і дашлю кнігу «Оньде» аўтару гэтага найлепшага пытання. Я буду чытаць кароткія апавяданні, больш буду чытаць вершаў. Напрыканцы хацеў бы яшчэ прачытаць нават некалькі новых вершаў, которых няма ў гэтай кнізе. А пачаць прэзентацыю я хацеў бы з песні «Стоіць гора высокая». Гэта песня, которую вельмі любіў мой дзед і вельмі любіў мой бацька. Гэта песня была запісана на столішчыне шаноўным Іванам Кірчуком. Горою гай, зелений гай густесенький, як будто Божий рай. Зелений гай густесенький, як будто Божий рай. Там текла тиха річенька, як шкло вода блистить, долиною широкою, куда ж вона бежить. Дык вось жа кніжка «Оньде». Што такое «Оньде»? «Оньде» альбо «Гоньде» — это залежыць таксама ад вёскі, ад мясцовасці. Гэта па-беларуску можна перакласці, гэта шматзначнае слова, і на беларускую мову можна перакласці як «тут», «вось» альбо «толькі што». «Оньде» прыйшоў, да, толькі што прыйшоў. «Оньде о», вось тут. Гэтае слово вельмі любіла мая бабуля Пракся, которая мяне выхавала, і таму я назваў так гэтую кніжку. Чаму так атрымалася, што я ўжо, ў прынцыпе, не малады чалавек і раптам кінуўся пісаць? Ведаеце, 3,5 гады таму памерла моя мама. І я тады прыехаў у Беларусь і застаўся з бацькам у вёсцы сваёй роднай, у Месткавічах, у дзедаўскім доме. А трэба сказаць на пачатку, што я нарадзіўся ў Пінску, але так атрымалася, што выхоўвалі ў мяне бацькі, дзядуля з бабуляй выхоўвалі пад Пінскам, 12 кіламетраў ад Пінска, ў вёсцы Месткавічы. І потым адтуль я пашоў у школу. Все гэтыя 7 гадоў я гаварыў выключна на нашай гаворцы, бо ну як было іначай мне гаварыць. Потым я пайшоў у школу ў Пінскую і быў хіба адзіным там першакласнікам, который ўвогуле не мог гаварыць па-руску. Настаўнікі здзівіліся, кажуць, што это за такі малы чалавечак, который не гаворыць па-руску, але потым, канешне, навучыўся па-руску, потым па-беларуску, на іншых мовах. І гэтая палеская гаворка, разумееце, недзе так вось засталася ў так званым пасіўным запасе. Тыя, хто ведаюць замежныя мовы, ведаюць, што такое пасіўны запас.
Пасіўны запас гэта калі ты ведаеш, як гэта сказаць на іншай мове, толькі не памятаеш. Вот гаворыш, допустим, з кімсьці па-ангельску, і гэты чалавек, ты шукаеш слова, не можаш знайсці, а гэты чалавек раптам ёй скажа, ах, так я ж так ведаў, толькі што забыўся. Дык вось гэтая палеская гаворка, гэта наша пінская гаворка засталася ў мяне ў пасіўным запасе. І калі памерла мама, я прыехаў да бацькі і там застаўся на 2 тыдні, каб яго падтрымаць, пабыць з ім. І раптам гэтая мова пачала ажываць. Пачалі прыходзіць суседзі з вёскі, з іншых вёсак прыязджалі, каб падтрымаць бацьку. І я адчуў раптам гэты увесь палескі космас. Разумееце, ўсё вярнулася. Вярнулася то, што было 40 гадоў таму. Вярнулася гаворка, вярнулася мова, вярнулася гэта вот адчуванне палескае. Менавіта вот гэты весь космос, гэты неспешны такі рытм жыцця з, так сказать, з прычыны працы, якую я выконваю штодзень, гэта праца ў інфармацыі. Дарэчы, шчыра дзякую калегам з маёй фірмы, которые зрабілі это магчымым, вось гэтую всю прэзентацыю, которая цяпер тут вот недалёка ходзяць па калідорах нашай рэдакцыі. Дык вось яна прымушае чалавека бегчы ўвесь час. Бегом, давай, хутчэй, інфармацыя, тэлефоны кароткія, месенджер, все напісалі, зрабілі. А там все павольна, ніхто нікуды не спешаецца. І вось гэта, я на пачатку, ведаеце, 2-3 дні мяне нават трэсла ад гэтага. Трэсла проста, потому што я не паспеў купіць беларускую сім-картку, у меня не было інтэрнэту. А пасля смерці, вядома, кагосьці блізкага ў хаце паводле традыцыі 40 дзён не ўключаецца тэлевізор ці радыё, там завешаныя люстры і гэтак далей. І дома цішыня, проста цішыня, невядома, што рабіць. Устаеш а 6 і вось так до 23, што рабіць? Прыходзяць суседзі і пачынаюць весці неспешную размову. І ведаеце што, мяне ўразіла перадусім, што землякі маі робяць доўгія паўзы. Мы ж не робім паўзу ўвогуле ў жыцці сваім. Заўважце, мы ж увесь час гаворым, калі з кімсьці разам, так? Мы нават у палілцы ці там яшчэ дзе-небудзь на кароткім перапынку мы увесь час гаворым. Таму што калі нехта маўчыць, значыць нешта не так. Я таксама думаў, што нешта не так, калі мае землякі прыходзілі, пачыналі размову і маўчалі. Вот што-небудзь скажа і потым маўчыць. І зараз я вам прачытаю першае апавяданне, которое акурат прысвечанае вось менавіта гэтаму. Слухай, а може на рибалку завтра пойти? Зловив ви, може, що? Стара поджарить? Пауза. Я не можу робити тут таких довгих паузів, але там пауза може бути 5 хвилин. Пойди? Чому ж не пойти? Знову пауза. Але тоді встати треба раненько, ніби в 4, може поспати ліпш? Знову. Ну то поспи. А що, я лежень який, коп спати до обіду? Ну то пойди тоді. Отже, запутав ти мене, сам вже тепер не знаю, йти чи ні. Та що тут запутувати? Хочеш іди, не хочеш спи. Ай, холера, стільки годов сусіди ми, а не можна вже з тобою поговорити нормально, як з чоловіком. Пойду ліпш телевізор включу, подивлюся, яка погода буде завтра раненько, і тоді вже решу. Гэтыя паузы, гэтая неспешная такі лад жыцця, канешне, уражваў. І я калі ужо чуў гэтыя расповеды, байкі некія твае суседзяў, я кінуўся, думаю, так, трэба запісаць, гэта ж вельмі цікава, гэта філасофія, гэта сусвет. Як запісаць? На якой мове? Ну да, я штодня карыстаюся беларускай мовай. Там, на якой на беларускай мове запісваць? Бачу, не тое. А як запісваць? Па-польску? Ну што, па-ангельску? Як запісваць? Бо гэта трэба запісаць. Людзі адыдуць і знікне гэты космас. Тады думаю, не, так я буду запісваць так, як гэта чую. І, канешне, это было складана, таму што алфавіт, там, невядома канчаткі і так далей. Але я пачаў запісваць гэта.
Канешне, большасць гэтых апавяданняў яны выдуманыя альбо складзеныя з некалькіх гісторый. То есть это не тое, што запісанае адзін да аднаго. Ну вось пачаў я гэта запісваць, і з гэтага паўстала першая частка кнігі, которая вот акурат называецца «Немавістищо». Бачите, у меня такая майка ёсць, вось цішотка. «Немавістищо». Неведома што па-беларуску. І пачытаю крыху далей. Размова старої сімейної пари. Треба дрови вже до шопи переносити. От посидю трохи і пойду робити. Здурів ти? Вони ще не висохли. Погниють, то будеш зимою зубами ляскати. Сколіємо. Як не висохли? Оно покропило трохи вчора. Де ж трохи? Лило немавісти як? Коли? Ну позавчора. Де ж там лило? Покропило воно. Ой, люди мої. Отже, знаєш, що лило, але не вперся. Оно коб мені назло сказати, дурню старий. Тому ж ми з тобою, стара, вже 40 літ в різних селах живемо, коли в тебе лило, а в мене воно кропило. А коб ти провалився вже, ідолу проклятий, знаєш, що хочеш сусіда попросити, коб помог. А потім скажеш, покорми чоловіка, ну і мене заодно, да ще пляшку постав, бо помог же, дружок. Ковтнути стакана, вон і дрови сирії носити готовий. А потім що, назад виносити, коб просохли, і знов пляшка? Ну і трасца його бери. Нехай під снігом лежать, коли ти така. Не тепер, не завтра, не ніколи не буду їх носити. Це такі більш, може, не то, що комічні, вони так само мають свою певну філософію, такі розмови. Jeszcze больш такое, може, криху більш сумне оповідання. Що роблю, питаєшся? Грубку топлю. Похолодало вже в нас. Добре, що дровей запас аж на 2 зими, бо холера його знає, чи здужую за год, а так не сколію хуть тут одний в той хаті. Якщо хто молодий, то іначе може грітися, а мені вже ж одна грубка в гэтому смислі осталася. Колись, бувала, мама покойниця вставала раненько, да топила, перекусити мені робила перед роботою, а потім допіро мене будила. А тепер он де, і жунка бедняжка померла. Нема кому ані млинця підсмажити, ані поліно до грубки підкинути. Все сам, а самому тяжко. Але не те, що грубку розтопити сам не можу. Сили є ще трохи, Богу дякувати. Тяжко, коли на голос скажеш, що в хаті. А от хочеться часом так голосно ніщо крикнути, сам не знаю чому. А ніхто не відповідає, не відзоветься. Ти ж гетая тяжкая, тисни на чоловіка. Ліпш би вже покричав хто, посварився на мене, як часто, ой, часто колись бувало. Оно коб не мовчок гетий, що аж чути, як муха летить. Оживе от тепла, от грубки і летить. Хоч ти не забивай її, бо я і вона все, що тут живого осталося. Товаришами з їй в самоті. Акрамя вось гэтага неспешнага рытму, акрамя гэтага такога цяжка зразумелага нам, людзям, ритму, людям столиц розных ритму. Яшчэ вельмі цікавыя для мяне былі разважанні палешукоў, маіх землякоў пра Бога, пра вышэйшую сілу. Ведаеце, Палессе гэта край, дзе, не гледзячы на, вядома, шмат стагоддзяў хрысціянства, розных канфесій, вельмі жывое паганства. Калі памерла моя мама, раптам трэба было, сказалі, тут буханку хлеба паставіць свечкай, тут вось палову слоіка жыта і гэтак далей. То есть нейкія былі такія рытуалы, потом прыйшоў святар, поп, і я думаў, што ён скажа это ўсё выкінуць, а аказалася, што это нармальна суіснуе. Вось. І одно такое апавяданне. Без Бога не можна жити, Альоша. Люди різні є, і учені, і прості.
Але ніхто точно не розуміє і не знає, як воно там построєно. Не вір тим, хто кпить з його, хто каже, що Бога нема. Вон мене стільки разів від смерті врятував. Без його нічого не вийде в чоловіка. От совєти, босяки гети, хотіли жити без Бога. І що в їх получилося? Бардак і беззаконня. Молися, внучку, молися. Не виходить в церкві, про себе молися. Бог почує, допоможе. А не молишся, то хоч проти Бога нічого не кажи. Я до цієї презентації зробив собі такі закладки, але не ведаю, чи атрымаецца у мене нормально витримати гэты такий ритм закладочний, тому що часом тягом презентації якби міняються гэты, так сказать, пріоритети, що хочеться почитати. Яшчэ одна гісторыя, гэта акурат гісторыя праўдзівая. Я думаю, што калі мае землякі Тома, Надя, Міша, Іванович глядзяць мяне, то не пазнаюць, пра каго гэта. Але ёсць у нас у вёсцы такі самародак. Добрый чалавек, сябра майго дзеда, бацькі пакойных, ну, который, як шмат хто, не цураецца чаркі, але ягонае адрозненне ў тым, што ён заўсёды знойдзе, як апраўдаць тое, што выпіў. І вось одна гісторыя, она проста, одна з маіх любімых. Жонка свариться, знов напився, п'яниця ти проклятий, і каже, а я до її, дорогая моя, так я ж не хотів. І йду до хати. І вже коло магазину проходив, да заглянув случайно в окно, а там пляшка вина стоїть. Да не просто стоїть, а так дивиться прямо на мене жалобно. Так до мене воно хоче, руки навіть протягнула, проситься, возьми мене, возьми. Ну як я мог пройти мимо? Зжалився, забіг, купив, одразу випив. І їй добре, не скучає більше. І мені. Ще зараз, ви вже пробачте, що часом буду довжей, чим треба шукати, але так воно вже отримується. Сподіваюся, ви нікуди не спішаєтеся, тому що це потім можна спокійно буде проглядіти. І ось ще одна такое оповідання про строю кохання, яке, як відомо, ніколи не ржавіє, і про те, як можна узгадати про це про шмат годов. Ти була в Манчихі? Про діло говорила наше? Ні, не була. Як гето? А нащо ти тоді цілий день їздила автобусами по районі? В сестри і швагра воно була. Тож ти до Манчихи мілася поїхати, не до сестри. А що мені та Манчиха? Сестра з мужем хоч родня, і по дорозі живуть. Вийшла на остановку рані, да й пішла до їх. А що з той твоєї родні товку? Манчиха ж мілася гроші позичити. Чи, може, сестра со швагром тобі позичили? Вони ж самі голі, як верба взимку завжди були. Не позичили, бо й не просила, а до Манчихи сам їдь. Бо я в останній момент передумала з йою бачитися. Молодость спомнила. Яку молодость, под холеру? Що ти баєш? А таку, як в клубі колись ми танцювали, ти мене приглашав, а вона, все тая Манчиха, подходила да оттягувала тебе. Со мною, Петічка, потанцуй, со мною. Дурна ти баба, коли ж гето було? За Хрущова, може, ще? Хоч за Хрущова, хоч за Мао того китайського. А бачила я, як ти на її тоді дивився. От їдь тепер. Да ще подивися на любов свою разочок другий, поки більмо твої безстижі ще бачить. Конечно, у книжці онде, которую натурально я видавав не для нейкага великого розголосу чи слави, але для того, каб віддати данину поваги менавіта моїм землякам.
Бо ведаеце, калі я пачаў то ўсё записываць, а потым стала вядома, што маю такі намер выдаць кнігу, то вось прыкладна год таму, калі я хаваў бацьку, то яны пыталіся: ты правда, што па-нашаму кніжку выдаш? Я кажу: вы знаеце, так, збіраюся. Ну як это палешукі усміхаюцца там, пэўна там здурэў у гэтай Варшаве. Напэўна, няма такой магчымасці, каб нехта выдаў кніжку менавіта па-нашаму, так як гаворым мы. Для мяне было вельмі важна так зрабіць, выдаць, чтоб мае землякі пабачылі, што гляньце, ёсць магчымасць выдаць кніжку, яна будзе не горшая, і наша мова не горшая, наша гаворка не горшая. Для мяне это было страшна важна. І шчыра кажучы, я не думаў, што будзе такі розгалас. Аказалася, што да мяне пачалі масава пісаць землякі-палешукі з розных частак Палесся, беларускага, украінскага, которые, аказалася, размаўляюць у хаце па-нашаму. Адно, што заўсёды мы этого саромеліся, таму не робяць гэтага публічна. А гэта ёсць. Аказалася, што ёсць вось мой цёзка Алексей Дзекавіцкі з Пінска у металёвым гурце, у іх ёсць таксама песня, аказалася, па-палеску. Аказалася, што яшчэ адзін чалавек з Піншчыны займаецца дабінгам па-палеску. Аказалася, што ёсць некалькі чалавек, которые збіраюць слоўнікі сваіх вёсак, бо не хочуць, каб гэта знікла. І цешуся, што такая хваля паўстала вось такога палескага патрыятызму. Цешуся, што да гэтага спрычыніўся. А зараз яшчэ одно апавяданне пра тое. Моя мама паходзіць з Расіі, яна напалову мардоўка, напалову расейка. І бацька закахаўся ў ёй і прывёз яе ў Беларусь. Для яе это быў зусім татальны захад. Это як для беларуса савецкага была якая-нибудь Бельгія, так была для моей мамы Беларусь. Ну і калі я нарадзіўся, мой дзед Алексей, найбольш шанаваная у маім жыцці асоба, которая мне шмат чаму навучыла ў вёсцы, яна прывезла мяне маленькага і сказала, што хоча назваць мяне Алексеем. А трэба ведаць, што, як дзеда, трэба ведаць, што дзед калісьці мой у міжваенны перыяд, шляхціц, сярэдні заможны, узяў у жонкі маю бабулю з Лемешеўскіх, таксама шляхты, которая яго не кахала тады. Она кахала парабка. Конечно, сям'я моей бабули не могла допустить, чтобы она вышла замуж за парабка. Потом этого парабка забрали у польское войско. И, скориставшись этой ситуацией, дед посватался, ну и оженился с бабулей. Нягледзячы на то, что яго не кахала на пачатку, яны пражылі шмат гадоў разам. І калі деда забрали ў лагер, сидзеў 8 гадоў, яна дачакалася, хаця да яе сваталіся, бо вядома, што шмат хто не вяртаўся з лагеру сталінскага. Дык вось гісторыя. Это мне рассказывали. Як ти родився, то мама твоя, Фаїна, привезла тебе немовлятка сюди в село, да каже, що хотіла б тебе Олексієм назвати, як діда. Думала, приятно буде тестям. А бабуля твоя Пракся, вона ж не хотіла колись ще за поляками за діда виходити. Такого парубка Павла любила, але батьки віддали за Олексія. Гэта тепер любов, а тоді як батьки скажуть. Хоч, правда, вони життя добре прожили, вважали хіба одне одного. Вона із лагера його дождалася. Отже ж Пракся тоді, як почула, що Фаїна хоче зробити, то сципанулася да й каже: «Що ти, доченька? Який Олексій? Такий ж дурень проклятий виросте, як і мій старий. Що ти, борони Боже?» «А як же назвати тогда, мама?» «Ну, Іван, може, чи Гриць, чи Юзік. Але не Олексій, хай він провалиться зі своїм іменем разом». Ну, тут вже дід Олексій подбочинився, да й отказує голосно так, ко всі почули. Я знаю, як тобі старая понравилося б. Може, Павлом назвати? Думаєш, я не помню? Забув на старості літ? Дурню ти старий, дурню, що ти плетеш? Не слухайте його, діти, зовсім вже вон розум згубив, з глузду з'їхав. Так що так не став ти Павлом, а Олексієм застався. Тепер я ще заклав тут пару таких розказів. Бачу, що не виконую план, але ось тут так. Угу. Розмова майго бацькі
ну, списанная вот гэта аккурат докладно с нашим соседем, дядьком Юзиком Ивановичем. Караценька. Тут 4 сказы, але наколькі ж яна філасофская, наколькі яна гаворыць шмат пра наша жыццё, она нават на вокладцы ёсць. От, Алексеєвич, прожили ми з тобою жизнь і не завважили, як один день. Да, Іванович, як слеза коротка, що онде висохне заре. А рождається чоловік і одразу кулачки маленькі стискає, весь світ заберу. А вмирає, то воно сложив руки і нічого вже не треба. Нічого на гетому світі. І наступне. Так мені, Альоша, рано серце грукало, колотило, заходилося, то стукає, то ні. Спотів весь, лекотів, спугався, думав, прийшла вже стара з косою по мене. І так ніде годину, а потім отпустило. Що я тільки за той час не передумав? Про гроші чи хату? Ні, бо нема надто нічого кому покидати. Ніхто битися за скарби мої, за спадок по мені не буде. Але думав про тих, кого колись покривдив, а не вспів прощення попросити. Так і помру, а вони думатимуть, що сволоч я, обіду триматимуть. А я ж не хотів, чи по молодості дурний був. Де їх всіх шукати тепер? А коб вспомнити кожного ще до смерті? От, може, ти напишеш ніде там, в тому інтернеті, що Василь з Красова онде просить всіх, кого покривдив колись, сердечно простити, а вони, чи, може, діти їхні, прочитають, да вибачать мені, старому, га? Jeszcze одно opowiadanie про, так сказать, сутыкнение цивилизаций, про городских и військових. Ганзін онук, музикант, в городі живе. Приїхав он де, а я в його питаюся, де ти, музикант, граєш? В Дому культури, може, якому, чи де? А вони каже, ніде не граю, оно репетірую сам собі в хаті. Коли жунка на роботу пуйде, бо туди нема вже дома, поїхали учитися ніде в столицю. Ще каже, що таку музику грає, як він грає, то в нас мало хто розуміє. Уровень в людей, значить, це не ти. Дивися ти, чоловіку вже під 50, а він все репетірує. Да ще те, чого не розуміє ніхто. А на холеру грати те, чого ніхто не розуміє. Навчився б на баяні чи йоні цитуй, коб на весіллях хоч грати, заробити копійчину яку, а то жунка в банку робить, а він лежень репетірує. Отже ж коп'я, здоровий мужик, так лет 30 нічого не робив, бо люди не понімають, то зараз от батька, а потім от жунки по одному місці отримав. А йому і не стидно навіть, аби що на постному маслі. На завершення, на завершення гэтай часткі прэзентацыі яшчэ одна сумная гісторыя. Беларусы, як вы ведаеце, палешукі ў тым ліку, шмат ездзілі па заработках. Ездзілі ў Расію, перадусім, у савецкія часы, зараблялі грошы. І вось такая сумная даволі гісторыя з гэтай перыяду. Я, Альоша, колись дорогу любив, але тепер не люблю її. Ніякою. Бо раз в дорозі друга згубив, українця. На заробітках позналися. І до зари не знаю, що з їм. Їхали поїздом по Росії, ту, зима холодна була, ну випивали трохи. Вон покурити вийшов в тамбур. Нема і нема. Я пішов шукати, а там двері вагона відкриті, і снігу до тамбура намило, а друга нема. Побіг я кричати, почав ратунку. Остановили поїзд. А темно на дворі, ліс навколо, і стільки кілометрів вже проїхали. Шукали, але не було його ніде. Може, як сніг сойшов, то й знайшли, не знаю. Але ж вже ніколи я про друга мого дорогого не чув. Він мені адрес свій не вспів покинути. Думали, є ще время, в Бога ще дьон много, як кажуть. Вже стільки літ минуло, а на поїзда дивитися не можу. Сльози текуть. Ето ж я винуватий. Коли б не сидів, як той пеньок, а раніше пішов провірити, то, може, і не було б гора такого великого.
і дорогу не люблю, бо згуба одна од її. Ну, на гэтым частка празаічная прэзентацыі я буду завершаць. Я буду ее завершать. Зараз я запрошу сюды в эту студию, будет коротенький перапынак, запрошу в эту студию дорогих мне людей, которые допомогли, без которых этой книжки б не было. Это редакторка, поэтка Валерина Кустова и таксама Уладзя Міхневіч, чалавек, который верстаў гэтую кніжку і который зрабіў графічны дызайн. Ён раскажа крыху, што гэта азначае, што вот гэтыя колы, гэтыя прамені, што яны абазначаюць. І сустрэнемся хвілінаў праз 10-12, запрашаю.
Добры дзень. Сапраўды вельмі ўсцешна знаходзіцца ў гэтай студыі, нібыта трапляеш на Палессе. Гэтыя дамы, гэты сіні колер якраз характэрны для таго рэгіёну. Сама была не раз там і выступаць даводзілася, і папросту ездзіць, каб далучыцца, каб пачуць нашыя карані і гэтую гаворку, альбо, як Аляксей называе, палескую мову. Не магу не расказаць гісторыю, як гэтая кніга стваралася, бо рэдагаванне гэтай кнігі, яно цягнулася больш за год. І гэта гісторыя, якая таксама варта, напэўна, асобнай кнігі. Справа ў тым, што вось са мной у студыі таксама знаходзіцца адзін з сустваральнікаў гэтай кнігі «Уладзь», і я падзялюся тымі складанасцямі, можа, тымі такімі захапляльнымі момантамі, з якімі я сутыкнулася як рэдактар кнігі, а «Уладзь», можа быць, падзеліцца таксама сваімі ўражаннямі ад гэтага. Адразу хочу сказаць, што я пэўны час працавала ў выдавецтве беларускім дзяржаўным мастацкай літаратуры каля 3 гадоў. І найбольш часу у мяне займала рэдактура, бадай, кнігі Адама Мальдзеса, і гэта цягнулася недзе 3-4 месяцы. А кнігу Аляксея «Оньде» рэдагавалася яна агулам, ну, вось, як я ўжо сказала, больш за год. І чаму так атрымалася? Спачатку, калі Аляксей прыйшоў да мяне і папрасіў, каб я стала рэдактарам, я спыталася аб'ём кнігі ў першую чаргу, бо ведаю, што ад аб'ёму залежыць час, высілкі на рэдагаванне. Ён сказаў, што гэта будзе недзе 70 сторонак. 70 сторонок. Вы бачыце гэтую таўшчыню гэтага фаліянту. То бок тут у выніку атрымалася 415 сторонак, і гэта выбраная, то бок частку мы адсеялі, частку Аляксей прыбраў, штосьці скарацілася, штосьці пашырылася, і кніга, яна так гадавалася і расла, і мела свой лёс. То бок вот з некалькіх вершаў, з некалькіх апавяданняў, якія змясціў Аляксей у сацыяльных сетках сваіх, пачалі адгукацца людзі, пачалі адгукацца будучыя чытачы гэтай кнігі, якія патрабавалі: хочам кнігу. Ну, вось, Уладзь, ты, напэўна, таксама чытаў, бачыў, што людзі самі прасілі гэтую кнігу, каб яна з'явілася. І напраўду тады гэта было сапраўды там 10, 20, 30 сторонак, і потым гэтая кніга пачала расці, пачала гадавацца і з'яўляцца новыя творы. Аляксей ездзіў тады да сябе у Пінск і ў свой дамок пад Пінскам, дзе ягоныя бацькі. І мне гэтая кніга, напрыклад, вельмі блізкая, і пытаюцца: як ты магла адрэдагаваць кнігу на палескай мове, калі ты не з Палесся? Вельмі проста. Справа ў тым, што мне давялося спачатку гэтую мову вывучыць. То бок першы год, па сутнасці, я чытала гэтыя творы, вучыла мову, а наступны год, калі я яе ўжо вывучыла, а многія словы, яны гучаць там па-рознаму, не ўсе уніфікаваныя, тады ўжо пачалася рэдактура. Як стыль рэдактара мне працавала, так і папросту выпраўляла ўсе памылачкі, якія, як вы самі разумееце, у мове палескай было няпроста знайсці і па ўсёй кнізе адрэдагаваць, уніфікаваць, каб словы выглядалі аднолькава, бо многія словы нават людзьмі, якія жывуць у гэтай мясцовасці, вымаўляюцца па-рознаму. Напрыклад, бух і бог, і такіх слоў вельмі шмат. І бадай найвялікшай такой нечаканкай складанасцю пры рэдагаванні з'явілася тое, што калі кніга ўжо была цалкам адрэдагаваная, да мяне ў кватэру уварваўся губопік і канфіскаваў кампутар, на якім ён быў абсалютна чысты, на якім была толькі кніга Аляксея. І такім чынам мы страцілі ўсю рэдактуру ў пэўны момант. Таму я думаю, што Уладзь, які займаўся выдавецтвам гэтай кнігі, ён таксама напакутаваўся, таму што вось як увогуле ты зрэагаваў на гэты момант, калі даведаўся, што ўся рэдактура страчаная ў пэўны момант і што невядома, наколькі адкладаецца. Увогуле, як у вас гэты працэс увесь ішоў? Ну, перадусім хачу зазначыць
што з Алексеем супрацоўнічаць было даволі проста у гэтым плане, і выданне кнігі ён запланаваў фактычна вельмі загадзя. Таму я яго супакоіў, што мы маем шмат часу. За некалькі гадоў. За некалькі, так. Ён фактычна яшчэ ўзімку 2 гады таму гэту ідэю мне распавёў. Я сказаў, што я гатовы ў любы момант гэта пачаць. Ішлі месяцы, як бы тэксту не было, і врэшце рэшт прыйшоў жнівень 2020 году, калі аказалася, што нікому не да кніжкі, так, і справы былі адкладзены на наступны час. Але врэшце удалося Алексею сабрацца з думкамі і запусціць працэс спраўджвання тэкстаў. І ў гэты момант, калі Алексей сабраўся з думкамі і запусціў працэс спраўджвання тэкстаў, да Валярыны ў дзвер пагрукалі і кніжку забралі. То бок ужо чарговы этап зноў праваліўся. Дзякуючы таму, што Алексей знаходзіўся ў іншай краіне, у тым часе, калі Валярыне пагрухаліся ў дзверы, застаўся варыянт незрэдагаваны. Ну а цяпер самі сабе ўявіце, што рэдактар пачынае чытаць той самы тэкст, ну, магчыма, перад гэтым ужо 5 разоў прачытаў, пачынае чытаць яго 6 разоў. Але Валярына сказала, правда, яна мне пацвердзіць, што другое чытанне кніжкі адбылася ў 3 разы хутчэй, чым першае. Так? Это не ў 3 разы, а ў 10 разоў хутчэй. Таму што Алексей сказаў, што ну ўсё, тады выдаем нерэдагаваную. Не, ясна, што нейкія часткі, якія яму дасылала, у нас захаваліся, але ўсё роўна гэта трэба было пэўную частку, вот гэтую, которую забраў Губопік і хацеў нашкодзіць нам у выданні, перачытаць. І я сядзела недзе тыдзень проста суткамі, без сну, і перачытвала гэта, але добра, што было ўжо ўсё ў галаве, ўжо ўсё, ведаеш, так было роднае, знаёмае, але ўсё роўна гэта была вялікая праца, калі за тыдзень я ўсё гэта аднавіла, ўсю гэтую рэдактуру. І, напэўна, было шчасце і тады і табе. Так, так, я толькі на хвілінку возьму кніжку, каб было лацвей чытаць. Наконт думак у галаве, тэксту ў галаве Валярына мае цалкам же згаджаюся, таму што чытаючы эту кніжку і вярстаючы яе, прыдумваючы графічны дызайн, ты як бы ўжо паглыбляўся ў самыя тэксты, ва все гэтыя гісторыі. І таму з майго боку паступіла да Алексея прапанова, што давай мы зробім з табою кніжку не проста насычаную тваімі ўспамінамі, тваімі вершамі, тваёй прозай, а кніжку, якая ў сучасным стагоддзі, дзе людзі жывуць кароткімі паведамленнямі, смс-амі, твітарамі, нейкімі каментарамі, мы зробім в твоей книжце такие комментарии, повытягиваем с книжки такие выразные, выбитные словы. И читаючи эту книжку, я пачаў гэтыя словы шукаць, выразы, і, напрыклад, размяшчаць іх, прапанаваць Алексею размясціць іх у сярэдзіне кніжкі. І вось адным з такіх словаў, напрыклад, такі выраз «Песечка, потанцуй са мною тепер». Так? Гэта, канешне ж, вырваны з кантэксту фрагмент, але мэтай якога было зачапіць чытача. Каб чытач пэўны момант, прачытаўшы гэта, падумаў, ну, в прынцыпе, пра танцы, пэўна, будзе апавяданне. А апавяданне магло быць і пра танцы, і не пра танцы. Альбо, напрыклад, чарговая вырваная з кантэксту фраза «Толькі головы торчаць з жыта». Ну, невядома головы каго, ці головы кароваў, ці нешта іншага быдла, ці дзяцей, ці нешта романтычнае. Ці нешта романтычнае, можа, хтосьці ў гэтым жыце схаваўся і высунуўся на хвіліну, каб разглядзецца, ці ўсё добра. І менавіта дзякуючы такім вырваным з кантэкста фразаў я запрапанаваў Алексею зацягнуць чытача да чытання ўжо глыбей апавяданняў. Ну і кніжка насамрэч насычаная і такой і жыццёвым досведам, і досведам эканамічным, і досведам кахання, і падарожжа, і, напрыклад, цяжкім лёсам увогуле ўсяго Палесся, калі разваліваўся Савецкі Саюз, то, напрыклад, адну з фразаў, якая мне таксама спадабалася, я вырашыў размясціць на старонцы, гэта «Обмануць нас советы рублямі сваімі, а советы рублямі сваімі
обманули не першы раз і не один раз. І таму гэтыя вось фразы яны дапамагаюць заглыбіцца такімі простымі поклічамі, дапамагаюць заглыбіцца чытачу і нырнуць, так бы мовіць, у жыццё, у побыт менавіта звычайных жыхароў Піншчыны. Ну, так бы мовіць, зразумець іх светапогляд, зразумець іх стаўленне да праблематыкі. Таму кніжка яшчэ добрая тым, што Аляксей, будучы ў сваёй хаце бацькоўскай, паспеў і даслаў мне вельмі шмат фотаматэрыялу. Таму ўсе фотаздымкі, якія мы бачым нават тут навокал на вялікім экране, і фотаздымкі ў кніжцы, напрыклад, фотаздымкі апрацаваныя там нейкага замка ў дзверах, фотаздымкі, напрыклад, царквы. Все аўтэнтычна. Яны все аўтэнтычныя. Гэта кніжка напісаная з аповедаў і з жыцця палешукоў і аздоблена іхнымі краявідамі, іхным побытам. Асаблівай, канешне, увагі в кніжцы я бы прысвяціў гэтай вокладцы, так, пра якую б, можа, калі Валярына жадае распачаць, я перадаў слово Валярыне, яна бы распавяла трошкі, як паўставала гэта вокладка, як мы разважалі, які колер выкарыстаць, як это все адбывалася. Я просто перадам слово Валярыне, яна павінна таксама цікава пра гэта распавесці. Слухай, я думаю, мы гэта ў другой частцы распавядзем, другі наш выхад, а зараз вельмі хочацца просто, каб ведаеш... Гэта быў анонс. Так, гэта быў маленькі анонс. Каб гледачы працягвалі наш... Просто каб глядач разумеў і адчуваў, пра што мы гаворым, трэба, каб заўсёды гучала гэтая мова, каб гучалі гэтыя аповеды і вершы, каб мы заставаліся ў атмасферы і ў кантэксце гэтай палескай мовы. Таму я думаю, цяпер самы час перадаць слова зноў аўтару, каб прагучалі ягоныя творы, праз якія гаворыць увесь ягоны род, усе палешукі.
Я дзякую шчыра Валерыне і ўладзю. Без гэтых людзей, паўтаруся, не было б гэтай кнігі. Яны яшчэ вернуцца ў студыю. А цяпер я хацеў бы пачытаць крыху паэзіі, бо ведаеце, калі я ўжо напісаў усё, што хацеў напісаць прозай, то раптам захацелася выказаць свае думкі, ну, тыя думкі, которые паўсталі пад таксама натхнёныя, так сказать, маімі землякамі, і я пачаў пісаць паэзію. І большасць гэтай кнігі Оньде, гэта паэзія. Яшчэ я глядзеў сёння зараз вот каментары на Ютубе, у Фейсбуку. Вы пытаецеся, як можна набыць кніжку, но перадусім пішыце просто на Фейсбуку да мяне, і тады дамовімся. У залежнасці ад таго, хто дзе, ў якой краіне знаходзіцца, можна знайсці розныя варыянты гэтага. Так што пішыце мне просто у прыват на Фейсбуку. А цяпер я пачытаю крыху паэзіі. Пачну ад такіх больш такіх закосах, я б сказаў, што пад народныя матывы. І вось гэты першы верш, які я хачу прачытаць, я з гонарам магу сказаць, што на яго ўжо напісаная песня, і гэта песня напісаная ў маім родным Пінску. Пакуль не маю дазволу ад аўтара, каб яе прэзентаваць, але, напэўна, калі яна будзе нармальна ўжо апрацаваная і запісаная, то, канешне, я яе апублікую. Оставайся, сину, будем разом жити, майструвати в свирні, синокос косити. Купимо корову да посадим жито, буде на покрови, чим людей вгостити. Добре мені, як тут ти, веселій, свободній. І болячки, смутки без лікарств проходять. Що, старий, я баю, тебе жде дорога, жизнь зовсім другая. Їдь, синочку, з Богом. Музика чужая над селом плила, над поліським краєм, не наші слова. Чи своїх не знаєм, співати не вмієм, чи душа ліпш грає під пісні чужиє. Може, те, що наше няка не таке, старе і пропаще, ну, чи не про те. Може, і ліпш там грають ліпший інструмент. Одне точно знаю, як прийде момент, і затягнем пісню нашу при столі, душі вона близька, бо з гетої землі. І пісня та поліська, а не поп чи рок, так серденько тисне, що плачу незнарок. Наступний вірш так само у гэтым тоне. Як садило сонце, ховало за стрихи, то я при окенці сяду тихо-тихо. Сяду да й дивлюся, його виглядаю, жду вже не дождуся того, що кохаю. Чи пройде вон мимо, як мене побачить? Не одна дівчина тут по йому плаче. Коб же ж ніде взяти городську сукенку? Моб не заглядався на других панінок. Біла, чорноброва, кажуть, все при мені. Але бідно вдому, пусто на столі. Де ж мені, бідної, взяти багаття такого, коб причарувати хлопця молодого? Як садило сонце, ховало за стріхи, то я при окенці сяду тихо-тихо. Сяду, да й дивлюся, його виглядаю. Жду вже, не дождуся того, що кохаю. Мне так само вельмі не хацелася, каб гэтая кніжка ўспрымалася як нешта такое, вот ведаеце, такое правінцыйнае, нешта такое вось толькі пра лапці і цяжкую долю палешукоў. Таму тут ёсць вельмі самыя розныя вершы. Вось адзін з іх это такі, можна сказаць, рэп, і гэта пра сацыяльныя сеткі і пра тое, як мы ўсе, ну але таксама і палешукі, як так сказаць, карыстаюцца з гэтых сетак. Я онде кинув пити, я не буду курити, я перестав дуріти, а я їсти досита. Я почав читати, я шкарпетки стирати, я картоплі копати, а я прибирати в хаті. Я тепер ліпший, я відкрив ніщо, я дивлюся в небо, а я написав, що треба. Я рано побрився, я сам собі приснився, я тепер бігаю, а я заснув з книгою. Я їв сніданок, я побачив світанок, я зловив плотку, і я
Зробив їй фотку. Я матюкатись не буду, я захопився Будою, я вернувся з Італії, а я онде був в Непалі. Я качаю преса, я не маю стресу, я бачив верблюда, а я боруся з паскудами. Я добре сплю, я законоплю, я бомжу копійку дав, а я козла нах послав. Я фоткаю котиків, я кавалочок тортика, я свої ноги, а я до роботи дорогу, я. А що сфоткав ти? Чим похвалився ти? Нічим? Хто такий тогді ти? Чи є тогді ти? Ну да, мы ж не можем день прожить, конечно, не дать у себя на Фейсбуке, там все ВКонтакте, кто там чим користається. Дві хати родні стоять пустиї, а ніколи тулили, і гріли, і ратували, і ховали, і лечили, і кормили, і приймали, і отпускали. Стіни мили, опустіли. Пустиї хати, онок обзнати, чи ще сховають, і чи признають мене бродягу в себе затягнуть, ще мені повірять? Колись провіру, як заблукаю. Дойду до краю, тоді вернуся і притулюся до дверей немих хатей моїх. Тоді заплачу, може, пробачать марнотравного сина, що їх пустими покинув. Наступне, которое я тут себе подрихтовал верш, это больше лиричный такий верш, который так само мне близкий. Слезу твою подхоплю, зловлю, пока долетить до подлоги. Суму твою залпом в себе переллю, хоч би сам не втримався на ногах. І горе твоє нехай стане моїм, мені журба, а тобі буде всмішка. Кажеш, хопить його на двоїх, все возьму, без питань лишніх. Твою буль і тугу прокляту перекину собі на плечі. Не хвалюйся, що здужую взяти, мене ж радость твоя лечить. І коли будеш в небі летіти, вольно вже, без клопоту гора, то пошли мені оттуль світу, коб купався в йому, як в море. Коб і яму очистити з цели, от того, що до землі прибило. Полетим тоді разом сміло, і на все тоді хватить нам сили. Моя молодость припала на час, так сказать, тріумфу тяжкого року, музыки, которая надалей со мной, уже шмат годов. І ось такий вірш. Для всіх пінських рокерів. Люблю я Назарета, ниць не можу зробити з гетим. Альбому Purple все чекаю, хоч і тепер не модно знаю. Black Sabbath, Озі, Юрай Хіп, хоч Ренді Роз вже погиб. Мене їх музика чіпляє, а Роберт Плант ще дядько грає. Любов до смерті Роні Діо, голос великий, голос диво. Ти вже помер, спокійно спи, ще в ній остався Джудас Прист. Ван Хален здувся без Хагара, Акцепт прочнувся, дає жару, AC/DC не виступає. А чи ще буде, хто їх знає. Вайтснек вернувся, дає норму, сам Ковердел у добрій формі, а Удо пише щось з оркестром. Мабуть, аж 15 песень. Так що, дідулі-металісти, Акцепт і Удо, Майден з Пристом, пограйте ще, ну хоч чуть-чуть, особно, разом, як-небудь. В нас на стіні одне із хат намазав ніхто Metal Heart. А ще колись був у нас в Пинську штани магазин коло ринку. Так там таке написали: «Хто не слушає метал, тому Бог ума не дал». Согласна я, металу слава. Би хлібом нещимним без масла примусом в гостях кормили, а ти не пойшов, а стався і їв, і ковтав через силу, і в горлі стояв кавалок, і ниць не давали запити, бо все вони добре знали, не скажеш ти дякую, ситий. Не ситий ти, а безрадний, вже дихати тяжко так, а ти все думав, що зрадиш, подавши незгоди знак. Бо ти був завжди довольний, ніхто не спитався, а як? Спутаним жити чи вольним хотів би ти, га, земляк? Знов хлібом нещимним без масла, але вже в себе кормили, тому що в гостях поддався і їв, і ковтав через силу.
Шановні глядачі, слухачі, я хотів би тепер звернути увагу на вельми важний момент. Справа в тим, що коли ми можемо робити, глядіти презентації, коли ми можемо робити те, що ми хочемо, є у нашій країні, на жаль, політв'язні. Їх більше, ніж 900. Кожний тиждень їх становиться все більше. У Білорусі триває терор. За моєю спиною ви бачите моїх колег. Це тільки 4 особи. Це Катя, Даша, Іра, Владимир. Це мої колеги, які тепер сидять у тюрмі і не можуть поглядіти цієї презентації, але взагалі нічого не можуть, бо все їх по розпорядку. І цей дикунський режим тримає їх і шмат інших у турмах. І я хотів би, щоб ми пам'ятали про їх, щоб ми пам'ятали кожен день, щоб ми їм писали листи. Це велика підтримка. Бо коли ми не підтримуємо, то не підтримує ніхто. І ось вірш присвячений політв'язням. Я рано можу кави попити, що хочу одіти, чи покурити ситий. Я на роботу можу пройтися, чи автобусом прокатитися, навіть заблудитися, злитися. Я можу на обід драники заказати з соком томатним, чи заморської смаки коштувати. Я можу собі отпуска взяти, вірші писати, чи читати, спати. Я можу поїхати до Вильна, як захотів би пильно, де заросли старі стіни цвиллю. А вони не можуть вибирати, що їсти, де спати, коли гуляти, що читати, кого обняти, навколо крати, прокляти і крати, щоб їх не знати. Крати, крати, крати. Тепер криху лірики. Знову вертаємося до іншої теми. Пляшка много, стакан мало, розтикається світ в вині. Як таке со мною сталося, що не тішать Божої дні? І гуляв я, і був бродягою не годами, на день, на крок, бо душу мою перетягували зло з добром вже не перший рок. І грехи мої колишні тяжкі, те невір'я і пиха та злоба, не залиєш вином чи брашкою, вони палять мої вонтроби. Мої близькі, є ще вас пари, що терпіли мене стільки літ, я згорів би за вас в пожарі, бо самому мені нащо той світ. Як не схочете більш мене знати, про одне, коли б мог попросив, завезите мене вмирати, там, де дід мій траву косив. Хай душа одлетить з мене грішного, хоч куди, але в хаті моїй. Гето все, більш нічого лишнього. А друзі нехай пляшку доп'ють. Шкода, що не можу чути аплодисменти. Або заохочування дальшого читання, але... Тепер вірш про Пінську. Натурально, Пінськ в моєму житті займає величезне місце. Огромну частку моєго життя я там прожив. І тут шмат віршів, присвячених Пінську. Я хотів би прочитати один. Я снив, що в Пінську є гори, що батьки молодії, що земляки живуть без гора, а ті, що вмерли, живі. У сні остановку на Кірова бачив ниби зверху, автобуси кольору синього, люди, машини, верхол. На базари би в мурашнику, бігом бегуть, купляють, а мені зовсім не страшно, я по пинських дахах гуляю. По набережної ходять парочки, піна, горна река, пуди з полкомом іномарочки, Леніна на площаді нема. Нема, як нема і мене там, я в лужку за сотні кілометрів. І як з другої планети мій город шле привіт мені. Куди лечу? Чому в Пинську гори? О, ніщо тверде під ногами. Боже, я стою на соборі, що був на площаді, і якого давно немає. Наступний вірш вельми мені близький, тому що, видите, тут я хотів би закликати, як чоловік у певному зрості. Коли ми були вельми молоді, коли ми були підлітками, ми весь час сварилися з батьками, такий переходний узрост. Але з часом я просто по собі веду, не треба сваритися з батьками, не треба
з імі спрачацца, яны хочуць для нас добрага. Я практычна перед смерцю майго бацькі зразумеў, што мой бацька страшно переживае за таго, што я не малюся, тому што ён кожны дзень уставаў у Мескавічах дакладна 5:30 пад абразы маліцца. Я там спаў побач, он мяне будзіў этой сваёй малітвай. А я ему пачаў тлумачыць у адзін дзень, што разумееш, тата, не то чтобы безбожнік, але я справа ў тым, што вот таких вот інстытута царквы не надта як бы з ім добрыя ў мяне стасункі, і таму я не хожу, часто раз у год хожу ў царкву толькі на Вялікдзень. Ён за это моцна переживаў. Я ему аднойчы сказаў, што ты, тата, переживаешь, можа ты думаешь, што я не умею маліцца, а ён думаў, што не умею. Тады мы сталі разам пад абразамі, прачыталі «Отче наш», памаліліся, і бацька расплакаўся. І потым аказалася, он всю ноч не спаў, таму што наступны дзень мне сказаў, што гэта хіба што самы шчаслівы дзень у яго жыцці, калі ён даведаўся, што сын таксама умее маліцца. Ти не буйся, я не безбожник. Без церкви гето не значить без Бога. Хіба правда, що вірити не можна, коли до храма не веде дорога? І молитву главну знаю. Головою крутиш, не віриш? То давай помолимо під образом, ти і я разом. Провірив? Вмію. Спокійній тобі, бачу, стало, що потрафлю звернутись до Бога. Значить, не все ще пропало. Перекрести мене на дорогу. Помолилися з батьком разом. Перший раз, але хіба й остатній. Удвоїх, під дідовим образом. Не безбожник я. Чуєш, батько? Так, тепер хіба що нечто... Це вірш сину. Коли дивлюся, сину, в твої очі, чи бачу в їх свої колишні мари, тепер в тебе невиспаної ночі, в мене все більш думок про старость. В тебе навука краку, в крайній оценки других людей того, що робиться на світі. В мене спокій, я мірую в процентах, чи шанс ще є зовсім коп не згоріти. В тебе любов, ти кажеш на всю жизнь, дай Бог, коп так було, чи так буде? Тобі 21, може ще колись теперішню з другою позабудеш. Я бачу, ти в мене потіху дорослієш, вертаєшся додому. Довго тулиш маму, роби так, не спіши, повсюль поспієш. Важнішої заботи син в житті немає. А як обнимеш батька, до себе притягнеш, взрушаюся, бо знаю, не завжди був вартий такого сина файного, що льос послав бродяга. Ти кажеш, був? Ну дякую, коли не жартом. Збираєшся? Давай, твій час, їдь з Богом. Чому тебе не навчили? Прийде з віком. Але який би світ не був за тим порогом, як прадід Олексій казав, останься чоловіком. Як загинути в останній день війни, як покараним бути, але без вини, як не добігти в ливень до вагону і остатися самотним на пероні, як всвідомити фатальну помилку, як до люстра глянути на віку схилку, як серце коле, що нічого не поправиш, і чи вмер вже, чи живеш, ще сам не знаєш, як розвалюється те все, що построїв, як гуляти мусиш на весіллі без настрою, як одвернулися от тебе всі на світи, і як журбу тугу зовсім нема куди подіти, як опардися кипнем при сніданку, як нема ні каплі сили на ветеранком, як хотів пойти, а ноги м'якнуть, і коли останнього ковтка забракне, як стакан вина не лізе в горло, як думки наскрузь просякнуті гором, як в Божий день не бачиш промня світу, і всі молитви єнки без отвіту. Як схопитися за бритву, коли тонеш, як повіки не підняти важать тону, як душу нема кому отдати за поруки, і як Біблію не возьмеш, пече руки. Як? У книжці так само є, звісно, такі вірші на, так сказати, на злобу дня. Ну, нельга, калі твориш, нельга не адклікацца на то, що адбываецца. Ну, але такі верш адзін з найбольш нейтральных на гэтую тэму, але мне падаецца, ён гаворыць пра, таксама пра наш падыход шмат да чаго. В болоті не буває смачної води, в підвалі свіжого повітря, а ми літами в гетому сидим і думаємо, що ми надто хитрі. Вода смердюча – нічого, підвал сирий – нічого, темно, слепишся – нічого, аби живий, гето ж і так много.
Чи є такий фільтр, що може очистити воду? Чи є такий вентилятор, що провітрити зможе? Чи є такий факел, що освітить підвал? Чи ні? Чи зовсім завал? Пропало, закопали святу надію? Гей, добродію, подивися на нас, пошкодуй нас, знайди час, заступися за нас, за нашу долю, а може й волю. А як вже переможеш, за нас все зробиш, тоді, може, вийдемо з підвалу охидного, нап'ємося води неболотної і хати поставимо з окнами. А коли? Ні, ще не заре, бо ані на площаді, ані на базари ще не бачно збавці, що нас, засранців, прийде і збавить. Його нехай навіть потім задавлять. А ми розкошно його коштом заживемо без підвалу, без болота. Ми ж можемо, а що там, ми хитрі, а ков ви знали, хай воно все зробиться чужими руками. Ще один вірш на злобу дня. Певно, всі ведете про так звану Ірпінську справу, про моих земляков, которых десятками посадили за протесты у Пінску, которые были моцными после так званых выборов. Так этот верш называется «Героєм Пінської справи». Все ще буде, і все в нас получиться, в Пінську нашому, під сонце світом. Ми свободними жити навчимося, по зимі прийде тепле літо. Ми ще сядемо на лавочках в парку чи над пиною нашою розпалим костра і заспіваємо полишуцьку пісню нешпарко, як брат з братом, з сестрою сестра. Пісня гета не буде про смуток чи горе, як бувало, а про день наш новий. Нехай несуть її аж до самого мора, хвалі Прип'яті свіжий вітер степовий. Нехай почують на всьому білому світі білому, чи рибак, чи банкір, чи доктор наук. Не стоїть вже вун бульш похилений, розпрямився, подняв голову Полишук. Это моим земляками опошні некалькі віршів. Важный для меня верш, который был перекладений одной моей доброй знакомой, коллегой на польскую мову. Это знову вертання до віри. Прочитаєш мені слово свого Бога, може і мені воно покаже праведну дорогу. Прочитай мені слово твого Бога. Розкажеш, чому вучить твій Бог? Може я, послухавши, увірувати змог. Розкажи, чому вучить твій Бог. Покажеш, як змінила тебе твоя віра? Може, на старость ще на собі провіру. Покажи, як змінила тебе твоя віра. Поделишся со мною секретом своєї віри, з тим, хто до Бога мог би прийти допіро? Поділися со мною секретом своєї віри. Навчи мене повірити хоч в якого Бога. Бо що, як забракне мені перед смертю одного? Віри в Бога. Передопошний вірш з цієї частки, це називається «Лист пінському сябру, лист пінському другу». Это натхнением до этого верша был верш Иосифа Бродского «Нынче ветреное», лист римскому другу. Андрей, для тебе. Сьогодні вітер на дворі, голиння грукає в шиби, осень близько, переменеться все навколо, і зима, коли доживу, холодна прийде, а перед літом ще разок, може, змажемо коли, чи от брички, чи от мотоцикла, що нас возили колись, а тепер оно б досидіти, дождати. Зміни кольору в листя, про яку не просив я, бо не знав, що вона стільки радості може дати. Пишу тобі, друже, про радость, яка була колись, от дівчин чи вина, чи як разом куньми скакали, чи от науки навіть, от книжок, який, кажись, ледь не сотнями разом з тобою читали, глитали. Вино дівчини добре тішать в силі віку, а коли вже в очі не горять на їх на гріх, що тоді тобі направду треба, чоловіку, коб з собою тішитися, виправивши всіх? От пиши мені, друже, як в тебе там ще вірує жизнь в городі, де рух, де коло власті, а мені, признатись, не надто бракує шуму гетого чиновників, нехай їх траса. Помниш те і Н в компанії колись бували разом, в ресторанах, в парку, випити любили. Чув, вони тепер до церкви ходять під образом. Передай, кобі за нас там, може, помолились. Ми бачимось тепер нечасто, марна доля, а може так і ліпш, коб гето
Хто ще знав, коли помру я перший, вчинь мою такою волю. Там в пинджаку є трохи грошей, назбирав. Візьми їх, їдь до міста, зови наших, да погуляйте, випийте по чарці за колишнє. Тоді мені пусти туди кудись не буде страшно. А може там десь ще за вас мені випити дадуть килишка. Апошній вірш так само пінський, перед тим як Уладзя з Валериною знову вийдуть, це так само пінський вірш. Он, як частка добрая віршів пінських, он такий криху сюрреалістичний. Це апошній вірш у вуглі у книзі на апошній 415 сторонці. Я бачив пинську сні, був город світом весь залитий, би корен старожитний, чи яка месіна, і сонейко, що жарить, як над старим сплітом, сушило грась, яку колись годинами месили, дитячими ногами на тих вулочках, що до базару ведуть, не знаючи асфальту чи трилинки, в калужинах густеї темної води резервуарах блищить хрущовка, бита піраміда інків, і торг шумить, прилавки повний олівок, каламата, є трохи бульби, але вона в глині, не в песку, вино тут в бочках, орегано і капуста для салатів, гора арбузів, що привезли прямо з поля на воску, а сонце палить, якби на тому Сінаї, чи в Маракеші. Кажуть, там базари є допіро. Ти хочеш, сонце, пам'ять, серце випалити мені? Я знаю, Копинськ свій, хоч у сні, мог проміняти на чужі Каїри. І тепер знову запрошую Валерину і Уладзя. Дякую. Бачимося після колегів. І вось зноў мы ў студыі, тут сярод паляшуцкіх палёў, я так разумею, і балотаў. І як абяцалі, мы раскажам зараз пра гэтую вокладку. Не проста так я сказала пра балоты, бо першапачаткова адзін з варыянтаў гэтай вокладкі быў у зялёных колерах. Зялёны і блакітны. І Алексей нават зрабіў такое галасаванне ў сябе на сетках сярод прыхільнікаў, сярод чытачоў, у якім колеры вы хочаце бачыць маю кнігу. І ўсе, канешне, абралі зялёны, бо гэта балоты, бо гэта трава, бо гэта зямля. Але чаму, Улась, яна выйшла ў блакітным колеры? Раскажы. Я думаю, што мы павінны трошкі зрабіць невялічкую каректу колераў, таму што не ішла гаворка пра зялёны колер, ішла гаворка пра колер марскі, туркусавы.
І мы выбіралі паміж колерам туркусавым і вось колерам, які прысутны на кніжцы, гэта пераход ад такога светла-сіняга у цёмныя танацыі. Ну, я выбраў асабіста гэтыя два варыянты дзеля дыскусіі таксама з чытачамі, дзеля дыскусіі таксама з аўтарам, таму што я-то маю такое бачанне, а хтосьці іншы мае бачанне сваё. Тым больш, што мы у першай частцы праграмы гледачы, якія з намі з самага пачатку назіралі, якія фотаздымкі, якія вокны былі на вялікім экране. Гэта в асноўным памаляваныя на цёмна-сіні і ў адценнях сіняга колеру, блакітнага колеру такія ліствы, якія навокал аканіцы называюцца, навокал вокнаў зроблены. І я менавіта кіраваўся гэтым колерам, таму што ён пераважае, ён дамінуе ў каларыстыцы палескіх вось менавіта гэтых маляваных дамоў. Любяць яны такі колер. Слухай, але я ведаеш, калі яшчэ падумала, Алексей кажа, што колер неба. Бо глядзі, гэтая кніжка, яна па сутнасці кніжка не толькі аўтара Алексея, да, Дзікавіцкага, але гэта кніга пра ўвесь род, пра ўсіх палешукоў, так? І па сутнасці яна вось натхнёная, напісаная мамай і татам Алексея, і вось ягонай бабуляй Праксій. І гэта ўвесь той род, які зараз на небе, да? І таму вось гэты колер неба, ён таксама тут не выпадковы. Бо і ў Палесе яно неба, яно бліжэй да неба, там такія людзі больш аўтэнтычныя. І вось гэты род, які расказвае гэтыя гісторыі, змешчаны ў гэтай кнізе. Мне такое паэтычнае бачанне, напрыклад, таксама. Ну, я больш прагматычна падыходзіў да справы, таму што звычайна у выдавецкіх справах і ў справах друку, калі мы сыходзім, вось калі я пакажу эту кніжку вось в такім раскладцы, калі мы сыходзім са светла-зелёнага ў цёмна-зелёны, прыемны зялёны колер ператвараецца ў колер багна. Просто твані, балотнай твані. І таму проста у мяне асацыяцыя з зялёным колерам была менавіта, што мы зараз зробім кнігу пра балота. І, на жаль, трэба было гэтай ідэі пазбыцца, і мы выбралі больш светлыя адценні. Самае адценне адценнямі, колер колерамі, але галоўна-то была ідэя, як зрабіць так, каб вокладку зрабілі самі палешукі, самі жыхары гэтага рэгіёну. Гэтую ідэю. Бо вокладка, насамрэч, гэта вокладка, я прызнаюся, што я з'яўляюся дызайнерам і графічна яе всю скампанаваў, але кола, якое знаходзіцца пасярэдзіне вокладкі, гэта не мая праца. Гэта праца Алексеевага дзеда. Это ён рабіў. Я помню гэты фотаздымак, ён нават думаў яго на вокладку змясціць, Магчыма. але ў выніку ён і ёсць тут. Ён і ёсць. Таму ідэя была, каб кніжка напісаная палешукамі, а толькі папраўленая Алексеем, вокладка зробленая палешукамі і толькі папраўленая мной, а больш таго, прамяні, якія разыходзяцца ад гэтага кола, гэта насамрэч ніякія не прамяні, яны толькі так выглядаюць. Гэта вытканы ўласнымі рукамі маці Алексея дываночак. Дываночак альбо некалькі дываночкаў, якія ён сфотаграфаваў у сваім дому. І таму паўстала такая натуральная ідэя спалучыць Род па мячы і род па кудзелі. Род па мячы і род па кудзелі. Так, то бок мы прыйшлі з ім да паразумення, што мы злучым працу мужчынскай лініі і працу жаночай лініі ў гэтай вокладцы. Таму аўтарамі гэтай вокладкі з'яўляюцца бацькі Алексея. Супер, по-моему. Але давай яшчэ трошачкі пагаворым, можа быць, пра мову самую, бо многія чытачы, я думаю, яны хвалююцца і задаюцца пытаннем, што а як набываць кнігу і чытаць, калі яна напісана па-паляшуцку, па-палеску, і нават Валярына год вучыла мову. Гэта зусім іншае. Я вам скажу, што калі чытаеш вось уступ і першыя дзве гісторыі, ты проста уліваешся туды, проста яднаешся з ёй, і яна гучыць, як ведаеце, голас продкаў гэтая мова. І мне здаецца, што на генетычным узроўні у кожнаму беларусі ёсць хоць кропля паляшуцкай, палескай крыві. І таму людзі на генетычным узроўні проста яе
разумеюць. А ўвогуле я угаворвала аўтара Алексея Дзекавіцкага стварыць слоўнік да гэтай кнігі нейкіх асноўных базавых слоў, якія маюць у беларускай мове іншыя адпаведнікі. Але ў выніку думаю, што гэта задача для будучых дысертацый і для даследнікаў, таму што гэтая кніга, яна ўвогуле такая скарб для філолагаў, гуманітарыяў, магістраў, аспірантаў і будучых кандыдатаў і дактароў навук. Мне здаецца, што толькі з гэтай кнігі можна зрабіць цэлую дысертацыю, даследаваўшы гэтую мову, бо кніга напраўду унікальная, гэта з'ява ў беларускай культуры, у беларускай літаратуры, і яна цікава як з гэтага пункту гледжання, так і з таго, што тут проста сканцэнтравана такая і весялосць, і мудрасць Палесся ввогуле беларусаў. Я хочу зачытаць, напрыклад, я не ведаю, можа, ты потым зачытаеш тое, што тваё улюбёнае, я сваё спачатку зачытаю, тое, што мяне вельмі уразіла. От, Алексеевич, прожили ми з тобою жизнь, і не заважили, як один день. Да, Іванович, як слеза коротка, що онде висохне заре. А рождається ж чоловік, і одразу кулачки маленькі стискає. Весь світ заберу. А вмирає, то оно сложив руки, і нічого вже не треба, нічого на гэтаму світі. І, па сутнасці, мне гэта найбольш адгукаецца, мяне проста гэта да слёз прабрала, шчыра кажучы. Тут шмат такога, што мяне прабірала, але гэта найбольш. Бо сапраўды, вось калі ў мяне бабуля, напрыклад, памірала, чалавек уже напрыканцы, ён адпускае гэтыя рукі, і калі сыходзіць, яму ўжо нічога не трэба. І разам з тым, што калі я пачынала рэдагаваць гэтую кнігу, у мяне нарадзілася дачка, і яна ўвесь час з гэтымі сціснутымі кулачкамі, увесь свет забяру. І таму сапраўды такая і жыццёвая мудрасць, і чалавечая, і літаратурная у гэтай кнізе схаваная. Таму мне здаецца, што вось гэта ўвогуле класны падарунак для кожнага, хто лічыць сябе беларусам, а для палешукоў і пагатоў. Так, я пагаджуся з Валярынай, што у гэтай кніжцы Алексей, дзякуючы сваім назіранням, аддаў менавіта стыль размоваў, стыль гаворкі, заглыбіўся ў такія штодзённасці, якія, можа, мы не заўважаем і лічым банальнымі, але гэта таксама такі зрэз фактычна гэтага Палесся, гэтага кансерватыўнага рэгіёну. Я прыгадаю традыцыйнага, я прыгадаю чытачам, што Палесся, яно насамрэч і было заўсёды ад вякоў трошачкі бедным рэгіёнам, таму што яно разлівалася, вся эта Прыпяць увесну все падтапляла, залівала. Вёсачкі знаходзіліся на такіх выспачках, на такіх маленькіх пясчаных водмелях фактычна. Іх было мала, але яны такія былі моцныя, такія адзін аднаго любілі в гэтай вёсцы і шанавалі. І больш таго, што вёсачка, то мова нават адрознівалася, што тая мова, на якой напісана гэта кніжка, яна толькі характэрная для таго рэгіёну, дзе Алексей выхоўваўся ў дзяцінстве. Але ўсе рэгіёны зразумелі б, калі ўсе рэгіёны зразумеюць, так, адрозніваюцца, словы інакш вымаўляюцца, гукі іншыя, дыялекты палескай мовы ўжо мы дашлі до такога. Фактычна кожная вёсачка, таму гэта кніжка, гэта практычна Караліна, Валярына, ёй пагаджуся, што гэта скарб такі моўнага багацця. Але наконт слоўніка я б таксама падыскутаваў, ці ён быў варты, ці быў бы патрэбны. Бо рэч у тым, што эта кніжка выдадзеная для палешукоў, іхнай гаворкай, ім слоўнік не патрэбны. І я, напрыклад, Валярына зачытала такі фрагмент, які ёй найбольш падабаецца, а я зачытаю такі фрагмент, які таксама лёгкі і дасць да зразумення чытачам, што слоўнік не патрэбны. Був я в Бресті недавно і в магазин там зайшов, а на касі мужик сидить, товари прибиває. Здоровий такий, крепкий, колись такого не було. Люди б сміялися. Здоровий мужик мусив тяжку роботу робити, як хозяїн, а не на касі сидіти. І в вас таке є, Альоша? А чому гэта так? Мо роботи вже мало зробилося на світі,
а мужиків много, то і сидять на жаночых місцах. Гэты фрагмент аддае менавіта вельмі традыцыйны падыход, што задача мужчынскага пакалення гэта цяжка працаваць, араць, рамантаваць, будаваць. А жанчыны у гэтым всім іхным свеце павінны былі выконваць іншую працу. Кніжка таксама распавядае, якую іншую працу на думку мужикоў маглі выконваць жанчыны, а на думку жанчынаў мужыкі. До Полесья феминизм не дайшоў, это далёка. Тут вельмі спрэчная справа, таму што ёсць цэлае апавяданне пра тое, так насамрэч, каго трэба ў сям'і слухацца болей, мужчыну ці жанчыну. І гэта кніжка дае адказ на гэта пытанне. Адну з такіх фразаў, якая мне таксама спадабалася, якую я хацеў вылучыць і зрабіў з яе шрифтавую кампазіцыю, гэта фраза «Мы, бабэй, не слухаемся». Але ідзе гаворка пра тое, што у апавяданні, што гэта мы спачатку іх не слухаемся, бо хочам все па-свойму зрабіць. А як што да чаго, як справы прымаюць іншы абарот, шкадуем, што не паслухаліся. Таму такія правакацыйныя встаўкі, якія з'яўляюцца в кніжцы, не заўсёды гавораць пра істоту апавядання. Яны маюць зацікавіць, бо хтосьці, прачытаўшыся, абурыцца і думае, ну-ка, дай-ка я прачытаю, а хтосьці прачытае, о, гэта мне падабаецца. Пра гэта ішла гаворка, каб зацікавіць чытача, зазірнуць глыбей. Слухай, я з табой не згаджуся наконт таго, што гэта кніга толькі для палешукоў напісана. Можа, пісалася аўтарам яна перадусім для палешукоў, пра палешукоў, але ўсё ж такі ёсць вялікая супольнасць даследчыкаў, для якіх гэта менавіта матэрыял для даследавання, для стварэння слоўніка палескага, вось таго самага, які не стварыў аўтар. І яшчэ, мне здаецца, ведаеш, гэтая кніжка чым каштоўная цяпер, калі беларусы, шмат якія беларусы ў сілу абставінаў пакінулі Беларусь, для іх вельмі істотна гэтая кніга як частка радзімы. Бо цяпер, дзе мы разам, дзе мы збіраемся, вось на прэзентацыі, напрыклад, гэтай кнігі, якія праходзілі за мяжой, там мы і Беларусь. І таму мець такую кнігу ў бібліятэцы, гэта, па сутнасці, часткова прынесці і частку Беларусі ў свой дом. І прапаную зараз зноў даць слова Аляксею, каб ён агучыў і даў нам насалодзіцца гэтай моваю, гэтай палескай моваю, ці, як некаторыя гавораць, дыялектам, але ў любым разе сутнасцю гэтай кнігі. І запрашаю Аляксея, перад гэтым невялікі кліп.
Еще раз дякую моим дорогим сябрам Валерине и Уладзю, которые вот рассказали про то, як страшно было працаваць со мной як з аўтарам над гэтай кнігай і без якіх гэтай кнігі б не было. Ще хочу сказать некалькі слоў про значэнне гэтай кнігі, которого я не чакаў. Разумееце, была такая ситуация, что некоторые меня обвинуватили у тым, что эта книга гэта вода на млын украинских националистов, которые хотели подорвать Полесье от Беларуси. Іншыя сказали мне, что не трэба было цяпер выдаваць кніжкі на палескай гаворцы, калі по-беларуску мало кніжак выдаецца. Трэба было выдаць по-беларуску, но я не пишу по-беларуску. Але ведаеце, я лічу і перакананы ў гэтым глыбока, што гаворка гэта багацце любой літаратурнай мовы. Бо што ж такое літаратурная мова? Гэта мова, которая складаецца з гаворак. І таму, калі у нармальнай краіне, которой калісьці, напэўна, будзе Беларусь, гаворкі будуць шанавацца, яны будуць падтрымлівацца дзяржавай. Таму прашу ніякага палітычнага зместу не ўкладаць у гэтую кнігу. Цяпер я хацеў бы яшчэ некалькі вершаў прачытаць, которые не ўвайшлі ў эту кнігу, а спадзяюся, калі дажыву, то увойдуць у мою наступную кнігу. Яна будзе называцца, ёсць ужо падрыхтоўка да яе, ўжо пішу, калі ёсць час. Гэта будзе цалкам кніга з вершаў, якая будзе называцца «Світу музыка», бо там будзе шмат перакладаў сусветна вядомых рокавых, перадусім, але не толькі, хітоў на палескую гаворку. Ну і таксама будзе крыху лірыкі. Я прачытаю некалькі вершаў. Дивлюся на зори, що в небі навічно, би каплі в розорах слизей чоловічих. Хоч холодом світять, але хтось сказав, горачі вони там, би людська слеза. Через космос покуда летить зорий світ, все теплейко згубить за тисячі літ. І бачить світ зорей, як тепла слеза упала в розору. Вон так їй сказав. Ти ще не згубила чоловіче тепло, частиночку тіла, що соллю пекло. Согрій мене, блякну, пока ще живая. Мені холодно, клякну. Тепла вже не взнає. Коли до кого поїхати нема в городі своєму, коли скончиться раптом зима і час ладити буде прийоми, в хаті діда, батька, чи в кав'ярнях, в селі, чи в місті, дзвонити, ждати і переживати марно, чи всі будуть на місці. А хто гето всі, хто до тебе прийде? Може, тень, фантоми, хто дорогу сюди найде до гетого закинутого дому? Сам сидиш посередині хати, сам на подгнившому кріслі. Не те, що тіло, навіть думкам бути тут тісно, а встати і вийти нема сили, би тут прилипився до того, що кольорове було ніколи миле. Чого подхопився? Грукнуло ніщо в сінях. Ніхто прийшов, побіг, провірив. Нема нікого. Обудися, тень, кончай гете шоу. Годи в фантомів вірити. Коли раптом плюнуть в спину, то не значить, що ти втикав. Просто бути не хотів скотиною. А на те, що плюнуть, чекав. Не хотів і вперед кинувся, просто гнавши, давайте за мною. А вони одвернулися спинами, зад з опалу ратуючи свой. Одвернулися, але вспіли плюнути, вже втикаючи в того, хто став, того, хто не злякався під пулями свою правду, хто твердо знав. І не те, щоб ти гадився їми, чи послав до свининця їх. Одне певне, ніколи своїми називати не будеш. Таких. Jeszcze один верш про гаворку. Зноў жа, паўтаруся, веру ў сілу гаворак, не толькі гаворкі палескай, увогуле гаворак у розных краінах, розных етнасаў. Таму ёсць такое. Баяти б нашою говоркою поліською, свободно, легко, без ніякого сорому. Отже ж трендко б любити, що блискає, разом розкрутимо і зовсім скоро ми. З смішкою, світлою, жартом і радостю баятимем по-своєму, щебетатимем
І не буду гето, як тепер, знаком старості, але гонором за милу мову татову. Вернуться до нас вони, родні нашої бабулі, слови, мудрі байки діда. І не буде нікому дивно чи страшно по-нашому заговорити з сусідом. Заговоримо, але й пісню заспіваємо колишню, да ще напишемо новий. Що з нашого не знали, взнаємо, що забулося, швидко вспомнимо. На світі гетому, як тільки не говорять. Добре, чому ж чужих язиків не знати, але свою власну мову згубити гето горе, гето як не знати роду, як жити без хати. Але вже буде це слово наше встає, потихонь, де місце належне займає, а нам, полишуки, час вшанувати своє, бо без свого ми хто? Нема нас, немає. Передапошній. Колькі вже більше, ніж хутка 2 години. Ай, журитись не буду, ай, откину тугу. Як любив, так забуду, покохаю другу. Ай, забуду про рани, ай, не буду про сенс. Плакав зночі до рана, тратив сили і хенс. Ай, чому ж мені не жити, ай, чому не гуляти, що родитиметь жито, і поставлю ще хату. І не хату, хороми, і копут бляхою дах, а не з ніякої соломи, що дивитися страх. Ай, поїду на море, вбачу, що океани, там втоплю теє горе. І там загояться рани. Апошній на сьогодні, або 2 апошні, може. Вірші – це переклади. Я, на жаль, не вмію співати, але поспробую хоча б прочитати. Пам'ятаєте, 85-й год, гурт «Статус-кво», страшно популярна у нас пісня, повсюль популярна «In the Army Now». Have vacation in the foreign land. Uncle Sam does the best he can. You're in the army now. Oh, you're in the army. Диквось. Маєш отпуск там, де не просив. Дядько Сем, як треба, все зробив. Тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Ще воєнком поспів тобі сказати. Не переймайся, будеш там оно лежати. Тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Станеш героєм для сусідей ваших. Ніхто не знає, що пішов назавше. Тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Поки в дорозі в смішок море вколо. А як вже там не треба ти нікому, тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Летять гранати, голову схилив. Летять гранати, голову схилив. Вижити хочеш, спати не проси, тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Стріл вночі сун нарошить твой. І приказ всім ставати в буй. Тепер ти в армії. Час прийшов, тепер ти в армії. Тобі казали, бачиш цель, мусиш стріляти. На курку палець, але чи вправді хочеш ти вбивати, тепер ти в армії? Час прийшов, тепер ти в армії. Ніч надиходить, ти ніяк не вбачиш, чи гото сон, чи може все іначе, тепер ти в армії. І апошній переклад пісні, яка важна для нашої частки Європи, яка важна шмат годів тому була для поляків. Це пісня Яцка Качмарського «Мури». Це, ну, правда, по мотивах пісні басків. Ну, так чи іначе, «Мури». Вон натхнений був і молодий, за їм ціле море людей. Вон піснею в їх надію будив, що скоро свобода прийде. Сотні свічок запалили йому, з їх дим до неба летів. Співав, що час штурмувати турму, з їм кожний співати хотів. Крати вирви з турми стін, кайдани скинь і вибий дрин. Мури розвалим, і світ старий ми поховаєм, як один. І всі на пам'ять вже пісню знали, а навіть мелодія сама несла те, що по кухнях казали, із серця зникала турма. Кожний співав і пляскав такт, овації гриміли би стріл. Неволі ланцюг не спаде отак, вон грав і співав щосил. Крати вирми з турми стін, кайдани скинь і вибий дринь. Мури розвалим, і світ старий ми поховаєм, як один. Врешті побачили, скільки їх. Наш час! І в тому ми місці. І з піснею про світ надій своїх пішли по вулицях міста. Валили ідолу, влізли на дах. Вон з нами, той з ними ходив. Хто сам, той найвеликший враг. А співак оставався один. Вон на марш колон дивився і слухав кроків рук глухий. А мур не де той, не подівся, ланцюг прикутий до ноги.
Дорогі мої, дякую усім, хто витримав стільки часу з полеською мовою. Я дякую передусім гостям, які тут прийшли. Дякую операторам, які стоять перед камерами тепер і допомагають. Дякую Саші режисеру, дякую Петрику, дякую всій нашій команді, яка абсолютно по-сяброўску вирішила мені з цієї презентації допомогти. Дякую фірмі, у студії якої я мог це зробити, щоб це було пригожа, нормально і серйозно. Так що, коли хочете замовити книжку, пишіть мені на Фейсбуку, ще криху засталося, і я вельми сподіваюся, що наступна 11-та, може 12-та презентація книжки на полеській говорці «Онде» відбудеться під Пінском, потім у Пінську, потім у Лунінці, Кобрині, Століні і на всім нашим чудовним Полессі. Дякую ще раз. І, секундочку, пробачте, тепер пісня, від якої ми починали наш ефір, «Стоїть гора висока», але у виконанні моєго батьки. Мне удалося записать, коли до нас прийшли гості. Я шкодую тільки, що підвивав там батько, каб його заохватити, йому тоді було 85 років. Ну, я на ту пісню проспівав, і там я криху докинув здимку, де молодий мій дід, де молодий батько. Я хотів би, щоб на кінець цієї презентації ви послухали пісню у виконанні моєго батьки, і там я ще підвиваю, за що пробачте. Дякую. Давай. А мы молодежь послухаем. Стоїть гора високая, а під горою гай. Зелений Гай густесенький, неначе справді гай. А в тому гаю тече річка, як шкло вода блищить. Долиною широкою, кудись вона біжить. Біжить вона край бережка, де в'яжуться човни. Там три верби схилилися, та й жураться вони. Що пройде Боже дітейко, настануть холода, а сиплеться з нас листейком, та й понесеть вода. Не журіте свої вербочки, ще вернеться весна. А молодость наша не вернеться, не вернеться ніде. Да, Браво. молодцы. Да. Ну, правда ж така. Молодцы, да. Сльози мені в очі.